На пытанне, чаму не пройдзены тэхагляд, гэты водитель, як і шэраг іншых, адказвае аднабакова. Есть на это причины, конечно. Немножко дороговато оплачивать все это. Пры гэтым аб цане ўласнага жыцця парушальнікі не турбуюцца. Падчас, здавалася, рытарычнага пытання, праходзіць тэхагляд ці не, аўтаматараў павінны хваляваць зусім іншыя лічбы. С начала текущего года на территории Республики Беларусь по данной причине произошло 8 дорожно-транспортных происшествий, в результате которых 3 человека погибли и 27 человек получили травмы различной степени тяжести. И отказывать за безотказность, на жаль, приходится не только самим парушальникам. Так, 21 чэрвеня на перакрыжаванні у вёсцы Відамля Камянецкага района няспраўная фура наехала на маршрутное такси. Один пассажир загинул, яшчэ 21, з раненнями розных ступеняў цяжкасці. Каб прадухіліць такія ДТЗ, супрацоўнікі дзяржаўнай інспекцыі на працягу 10 дзён дзяжураць на праезных частках вобласці і правяраюць наяўнасць тэхаглядаў на транспартныя сродкі. І тут статыстыка несуцяшальная. З 50 спыненых аўтамабіляў за 2 гадзіны рэйда 32 без адпаведных сертыфікатаў, а гэта амаль 70%. Прычыны розныя. У адным выпадку машына рыхтуецца на продаж. Я просто не езжу на этой машине, я езжу на мужа машине. А сейчас получилось так, что он уехал, и мне нужно просто поехать в банк срочно сдать деньги. У іншым гавораць аб дакументах, якія не дазваляюць рухацца по праезнай частцы. У меня есть справка на 20 дней. Техосмотр я проходил. На 20 дней мне дали на устранение неполадков. Усяго з пачатку года да адміністрацыйнай адказнасці за адсутнасці тэхаглядаў прыцягнута звыш 21 тысячи аўтамабілістаў. І гэта зразумела па іншых паказчыках. В прошлом году на июль месяц было у нас пройденного техосмотров 120 тысяч, в этом 104. 16 тысяч к нам не доехало. В связи с тем, что с 2014 года в стоимость техосмотра вошла государственная пошлина за допуск транспортных средств к участию в дорожном движении, цена значительно возросла, поэтому возникают у людей проблемы материального плана. На самой справе штрафныя санкцыі за адсутнасць сертыфікатаў пры першым выяўленні ад 1 до 3 базавых велічынь, пры паўторным до 5, а агульны кошт за працэдуру праходжання тэхагляду каля 200 рублёў. І многія добра разумеюць, за што плацяць. Конечно, исправность это в первую очередь. На своем автомобиле прохожу ежегодно техосмотр для своей безопасности, для безопасности детей, которых постоянно вожу в школу, в садик. Безопасность на дорогах. У кого-то тормоза неисправны, у кого-то выхлопы другие. А тым, у каго гэтых самых тормазаў няма, пора задумацца. ДТЗ з сумным зыходам можна папярэдзіць. Владислав Бондар, Владимир Казаков, телерадиокомпания «Брест».